Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум. Для вас у працы працуе Дмітрый Гурневіч, а на сувязі са мной з Вільні Андрэй Стрыжак, заснавальнік фонду BuySol. Прывітанне, Андрэй. Вітаю, Зміцер, вітаю гледачы. Андрэй, я хацеў пагаварыць з вамі сёння пра дзейнасць фондаў дапамогі, у прыватнасці, на-першую, вашага фонду, паколькі актыўная фаза, так званая актыўная фаза пратэстаў мінула, і што сёння адбываецца і з дапамогай, і з дапамогай рэпрэсаваным, са зборам гэтых грошай. Найперш, давайте пагаворым увогуле, наколькі зараз мэтазгодны ўвогуле існаванне гэтых фондаў, паколькі на вуліцах мы не бачым 100-тысячных дэманстрацый, адпаведна, няма такого кшталту рэпрэсій. Мы даволі гнуткая арганізацыя, якая з'явілася якраз у жніўні месяцы мінулага году, калі былі масавыя пратэсты. І мы працуем увесь час на тых тэматах, на тых топіках, якія карэктныя, якія актуальныя ў той час, у сённяшні час, скажем так. На той момант, калі мы пачыналі сваю працу, было вельмі актуальным падтрымліваць страйкуючых працоўных, падтрымліваць тых людзей, якія пазбавіліся працы па палітычных прыкметах. Зразумела, што сітуацыя змянілася, і вось амаль што праз год пасля тых падзеяў мы маем іншую карціну таго, што адбываецца, і бачым, якая колькасць зараз палізняволеных, бачым, што шмат людзей вымушаныя пакідаць краіну і шукаць прытулку і абароны з-за таго, што на іх заведзены крымінальныя справы. Таму мы натуральным чынам трансфармуемся і працуем над тымі выклікамі, якія зараз ёсць. І калі адказваць коротка на пытанне, ці патрэбныя сёння фонды салідарнасці і кампаніі ініцыятывы салідарнасці і дапамогі, так, канешне, безумоўна, патрэбныя, бо ў Беларусі дагэтуль ёсць людзі, якія патрабуюць дапамогі. Я зараз не пытаюся пра канкрэтныя нейкія шляхі перадачы грошай у Беларусь, але мне цікава, ці стала ввогуле немагчымым нейкім чынам перадаваць пацярпелым грошы, паколькі мы ведаем, што за апошні год практычна праваахоўныя органы так званыя рабілі шмат намаганняў, каб перасекчваць любым спробам нейкіх трансфераў грошай, афіцыйны нават на банкі, на рахункі, у тым ліку арыштоўвалі людзей, невядома, ці яны звязаны з вамі, ці не звязаны, але прынамсі яны абвінавачваюцца ў тым, што яны перадавалі вашыя грошы. Як з гэтым вашым інструментарыям канкрэтнай дапамогі? Фонд салідарнасці BuySol ад самага пачатку працуе з такім інструментам, як крыптавалюты, і мы ад самага пачатка да сённяшняга дня працуем з гэтым інструментам, ён працуе безадказна. На дадзены момант у беларускай дэ-факта ўлады няма магчымасцяў перарубіць гэтыя каналы, праз якія праходзяць грошы, і таму я магу сказаць, што тыя механізмы, якія зараз выкарыстоўвае BuySol, яны дзейнічаюць настолькі ж безадказна, як гэта было і ў минулым годзе, таму праблем з гэтым у нас няма. І тыя грошы, якія мы збіраем на карысць людзей рэпрэсаваных, тых, каму патрэбная дапамога ў Беларусі, яны абсалютна спакойна прыходзяць у Беларусь, і людзі могуць імі карыстацца. А раскажыце, ты, хто не ведае, на чым засноўваецца ідэя этой крыптавалюты? Што это вы робіце праз некую аплікацыю? Што это такое ўвогуле? Скажем так, калі не паглыбляцца ў падрабязнасці, то нам шмат хто казаў, што вось вы ж будзеце працаваць з працоўнымі, як там просто працоўны ад станка зможа засвоіць гэтыя механізмы, такія дастаткова складаныя, непростыя крыптавалюты. Досвед паказвае, што дзякуючы развіццю і прагрэсу, скажем так, у гэтай сферы гэта ўсё настолькі стала прасцей, што нават людзі, якія ніколі не сутыкаліся з такімі рэчамі, як інвеставанне альбо там праца з фондавымі рынкамі, чымсьці такім, яны могуць гэтым карыстацца. Скажыце, якая зараз катэгорыя людзей самая, на вашу думку, патрабуючая Беларусі такой дапамогі, якую вы аказваеце? Увесь час расце колькасць палітвязняў. За кожным такім прысудам ёсць персанальная трагедыя сям'і. Вельмі часта бывае так, што людзі, якія трапляюць за краты, гэта адзіныя кармільцы сям'і, ёсць выпадкі там, дзе гэта шматдзетныя сем'і. Таму я лічу, што, напрыклад, такая катэгорыя, як палітзняволеныя іх сем'і, гэта на сённяшні дзень гэта самая галоўная катэгорыя тых, каму трэба дапамагаць і каму мы дапамагаем. Таксама трэба вызначыць, што ёсць людзі, якія дагэтуль працягваюць сваю дзейнасць, не спыняюцца, і это так званыя дваравыя ініцыятывы, якія даюць людзям разуменне, што нічога не скончылася, што нашы нацыянальныя сімвалы, бела-чырвона-белы сцяг і герб пагоні, яны павінны быць у грамадскай прасторы.
і такія арганізацыі такія структуры мы таксама падтрымліваем, яны дагэтуль працуюць. Асобны момант – гэта наша праграма падтрымкі праз персанальныя зборы, калі чалавек альбо ініцыятыва могуць абвесціць свой персанальны збор на пляцоўцы baisol.org і збіраць грошы на свае патрэбы. Это вельмі такі моцны інструмент, які дазваляе бачыць персанальныя гісторыі, на якія ідзе гэтае фінансаванне, калі чалавек гатовы сказаць пра сябе, што ён збірае грошы на сябе. Разумеем, што можа быць нейкая праблема з пераследам, таму частка такіх збораў яны ананімізаваныя. І апошняе, што хацелася бы сказаць наконт катэгорыі, гэта тое, што, на жаль, навіны мы бачым, якія шмат людзей павінныя пакінуць краіну, вымушаныя з'ехаць праз бясконцы ціск і пераслед. І вось дапамога якраз такі з гэтым выездам таксама вельмі такая моцная частка нашай працы. Я запытался, а якая частка прыблізна вось тых заяваў, якія вы атрымліваеце, она не верыфікуецца, ну, вы, скажем, не дапамагаеце тым людзям, это наколькі там 30-70? Зараз складана пра гэта сказаць, таму што мы не маем такого ж масавага потоку заяў ад людзей, і збольшага трэба сказаць, што рэпрэсіі сталі такімі больш кропкавымі, і гісторыі людзей, на якіх ідзе ўздзеянне, якія падвяргаюцца ціску, яны публічныя, вядомыя, і тут верыфікацыя вельмі спрошчаная. Праблема ў тым, што калі, напрыклад, гэта было ў жніўні, ў верасні мінулага года, то гэта было вельмі шмат розных людзей, частка з якіх, напрыклад, там не мела дастатковых абаснаванняў да таго, каб атрымаць дапамогу, то зараз з верыфікацыяй амаль няма праблем, бо гэтых людзей стала менш, але, на жаль, канешне, і прысуды, і той прэсінг, які зараз ёсць, на іх яшчэ больше, чым быў. Ну, а цяпер ёсць нейкія спробы, скажем так, падшывацца пад пацярпелых, каб атрымаць дапамогу, і вы яскрава, напрыклад, гэта раскрываеце на падставе там нейкіх вашых... Яны, канешне, заўсёды ёсць, але зараз гэты адсотак стаў мізэрны, таму што, ну, па-першае, людзі ўжо ведаюць, што праз сістэму верыфікацыі махлярам складана прайсці, а по-другое, тому что реально разумеюць, что звяртацца по дапамогу у такой арганізацыі, як Байсол, калі ты просто хочаш там на дурніцу атрымаць грошай, это не надта бяспечна, бо мы зараз уже все экстрэмісты і тэрарысты, таму нейкі там звычайны чалавек, які просто думае, што я тут па хуткаму грошай срублю, он просто уже не будзе ў гэта ўвязвацца. Як вось змянілася сама актыўнасць, ну, так званых донатараў, так? Зразумела, што калі былі першыя пратэсты, 100-тысячныя дэманстрацыі былі, тады велізарная плынь была гэтых грошай. Сёння ці здольныя, скажем, тыя плыні, которые людзі пералічваюць вам, пакрываць вашыя патрэбы? Ну, па вялікім рахунку, канешне, гэта не мільённыя потокі, як гэта было ў першыя месяцы. Мы тады і збіралі вельмі шмат грошай і выдаткоўвалі вельмі шмат грошай. Зараз гісторыя змянілася. Зараз з'явілася катэгорыя людзей, такіх пастаянных донатараў, якія, па-першае, часта робяць падпіску, гэта штомесячны нейкі донат. Падпіска можа быць ад 5 евро до 1000 евро. Ёсць розныя людзі, якія гатовыя розныя сумы выдаткоўваць. І калі казаць, напрыклад, пра тое, якая колькасць з гэтых людзей, гэта людзі з-за мяжы, колькі з Беларусі, то каля 40% ідзе з Беларусі дагэтуль. Это значыць пра тое, што ў самой краіне ёсць людзі, якія гатовыя яшчэ неяк інвеставаць у перамены. Каля 60% гэта замежнікі і прадстаўнікі дыяспары. Вось. Калі казаць пра нейкія пэўныя сумы, якія былі сабраныя і якія апошнім часам ідуць, складана даць такую дакладную лічбу, тому што ёсць некалькі пляцовак, праз якія ідзе збор, это Facebook, это PayPal, гэта наш сайт. Але казаць, напрыклад, калі казаць толькі пра сайт, то за паўгады, за 7 месяцаў яго работы мы сабралі каля 640 000 евро толькі праз сайт. І таму гэта, ну, такія сумы, якія дазваляюць рабіць справы, рабіць працу, якую мы робім. І, в прынцыпе, я, канешне, рады быў бы, калі б гэтыя кошты павялічваліся, але нават пад тым узроўні донатаў, які зараз ёсць, гэта дазваляе рабіць працу і дапамагаць беларусам.
Ну, ты можешь, вы сказали про 40% з Беларусі, это донатаў. В прынцыпе, гэта для людзей вельмі небяспечная справа. В прынцыпе, звязвацца з вами, паколькі там, як толькі не называюць, тэрарыстамі і заводзіць крымінальныя справы, это неверагодная лічба. А якая сума з вашай памяці ад, не ведаю, адной ці там юрыдычнай асобы ці фізічнай асобы была самая вялікая за ўвесь час, што вы памятаеце? Самая великая за один раз, калі не памыляюся, гэта было $50 000 от одной особы. Ну и дастаткова часто были суммы по 20 000, по 40 000. Але, конечно, гэта все на пачатку нашай працы. Зараз таких унёскаў менш, але яны таксама часам бываюць. І могу сказаць, што самы папулярны накірунак, які атрымлівае падтрымку, гэта, безумоўна, дапамога сем'ям палізняволеных. Вось туды нам атрымліваецца больш за ўсё прыцягнуць грошай, і мы робім адзінразовую выплату ў памеры €500 на кожную сям'ю пацярпелага. Ну і даем магчымасць зрабіць персанальныя зборы, якія маюць розныя мэты. Там можа быць і €3000, і €5000. Яны дастаткова паспяхова закрываюцца. А ці былі нейкія спробы падшывацца пад зборы грошай, вось, напрыклад, такія канкрэтныя кропкавыя, як вы кажаце, таму што, ў прынцыпе, стварыць на Фейсбуку такую нейкі збор грошай, ну, вельмі проста. Ну, я могу за 5 хвілін стварыць, сказаць, што я збіраю ад вашага імя. Ці вы самі выяўлялі такія сітуацыі? Ну, с Фейсбуком просто табе, тому что ты живешь у белой краине, скажем так. С Беларусі гэтыя зборы, на жаль, объявить нельга, и тому это таксама такая великая проблема. З тым, што мы хіба зараз адзіная пляцоўка, якая дае магчымасць людзям з Беларусі адкрываць такія зборы пад сябе і мець магчымасць акумуляваць грошы, бо раней гэта можна было зрабіць праз GoFundMe. Зараз GoFundMe, як вялікая пляцоўка, яна таксама спыніла супрацоўніцтва з беларускімі атрымальнікамі дапамогі, і нават з Беларусі немагчыма заданаціць на GoFundMe. Вось, таму як бы сітуацыя, калі сказаць наконт людзей, якія спрабавалі бы неяк зрабіць збор, ну, бываюць час ад часу, але гэта таксама не вельмі частая гісторыя, бо як я яшчэ раз падкрэслю, што калі чалавек адкрывае збор на сябе і піша там сваё імя, ці нават там ананімізуе сябе, то все роўна ён звязваецца з такімі людзьмі, як мы, якія для беларускай улады зараз гэта просто чырвоная ануча. Таму ўсё-ткі да нас 90% выпадкаў звяртаюцца людзі, якія рэальна маюць падставы для таго, каб атрымаць дапамогу. У іх ёсць дакументы на руках, яны там альбо выехалі, альбо у іх бацькі, сваякі сядзяць. Так што збольшага такога фрода да нас ужо амаль не ідзе зараз. Андрей, ну зараз такое пытанне, я разумею, можа незручнае для вас, але ці, напрыклад, звярталіся з дапамогай нейкія бізнесоўцы, скажем, ну, прыбліжаныя да Лукашэнкі, тых, которые хацелі там унесці ў спіс або ўнеслі ў спіс нейкі санкцыйны. Я не прашу называць канкрэтныя імёны, але прынамсі тыя людзі, якіх хутчэй асацыююць, скажем так, з уладай, з правладнымі нейкімі коламі. Ну, каб зразумела, або дапамагчы, бо яны змяніліся, або дапамагчы таму, што ім штосьці ад вас трэба. Ну, я не скажу, што у нас частыя ўвогуле контакты з бізнес-коламі, бо зноўку такі сітуацыя такая, што з намі кантактаваць даволі таксічная гісторыя, але на пачатку былі розныя контакты з беларускімі бізнесамі, ну, улічваючы той, што бізнес, які працуе ў Беларусі, ён все роўна так ці інакш ён адлічае гэтыя падаткі і ўсё астатняе у бюджэт, і ну, можна сказаць, што кожны кашалёк Лукашенка. Але калі казаць пра тых людзей, якія трапілі менавіта да санкцыйных спіскаў, то наколькі я памятаю, наколькі мне вядома, гэтых контактаў не было, да нас не звярталіся. Не ведаю, па якіх прычынах, можа быць, і трэба было звярнуцца да нас, можа, мы б ужо хутчэй бы ўсё павырашылі, калі б яны свае грошы накіравалі не на фінансаванне АМАПу, а на перамены ў Беларусі. Ну, калі, напрыклад, паабяцалі байсолу ці там байхелп, такія грошы, то вы, напрыклад, ну, асабіста, што як арганізацыя спрабавалі б все-таки, ну, пралабірваць іх не ўнясенне, так? Калі б... Не, я хутчэй не пра тое. Я хутчэй пра тое, што калі б яны павялі сябе ў жніўні, ў верасні па-іншаму, і грошы свае накіравалі менавіта на перамены ў краіне, напрыклад, там, не ведаю, прафінансавалі забастоўку ў шахцёраў ці штосьці такое, то тады мы б уже маглі б жыць у іншай краіне. Тут не пытанне, што мы б дапамаглі камусьці выйсці там з санкцыйнага спіска. Не, тут не пра тое гісторыя. Гісторыя пра тое, што быў час і зараз час такі, што трэба
вызначацца, на якім ты баку і у якой краіне ты хочаш жыць, у краіне, у якой ты будзеш працягваць рабіць бізнес і рабіць яго чэсна, выплачваць усе падаткі і мець нармальную канкурэнцыю з іншымі бізнесамі, альбо ты будзеш жыць на гэтых бесконцых дагаварняках і ўвесь час баяцца, што тебе все отожмуць праз залатую акцыю. Ну, так это уже выбор бізнеса, скажем так. Але мы дакладна не пайшлі б ні на якія дагаварнікі, наконт таго, што кагосьці адкульсьці выкрэсліць. Ну, не для гэтага мы збіраліся. Вельмі часта прапаганда спрабуе ачарніць ваш фонд, вас асабіста, там кажучы пра тое, што вы там мільён скраліць, там увогуле у вас некая там чорная бухгалтэрія. Ці самі вы робіце нейкія крокі, магчыма, проста людзі, которые назгляд пра это не ведаюць, каб справаздачыцца, расказваць і у тым ліку пра вашыя, скажам, уласныя, не ведаюць, то заробкі, ці то нейкі ганарар. Зразумела, што вы мусіце за нешта жыць, таксама жывучы там за мяжой выгнання, так, робячы канкрэтную справу, але тым не менш, што вы робіце для таго, каб адказваць на гэтыя закіды? Можа, нічога не збіраеце, таму што гэта проста прапаганда. Ну, першы час, канешне, гэта было дастаткова складана псіхалагічна, таму што это быў вельмі моцны прэсінг з усіх бакоў, і ад агентаў уплыву, і ад прапаганды, і ад нейкіх, не ведаю, недобразычліўцаў. Але потым проста прыйшло разуменне, што б ты не казаў, усё роўна гэта будзе выглядаць альбо як апраўданне, альбо як нейкі пачатак срача бесконцага, які проста можа доўжыцца колькі заўгодна. І мы прынялі такую стратэгію, што мы робім сваю справу, мы справаздачымся настолькі, наколькі гэта магчыма, таму што ясна, што наш фонд працуе у ненатуральных умовах для фонда. Мы не можам раскрываць ні імёны атрымальнікаў, ні часта імёны тых, хто нам данаціць, калі яны гэтага не хочуць. Не можам раскрываць нейкія механізмы, і таму тут мы у пэўным абмежаванні. І заўсёды, калі ёсць выбар паміж бяспекай і публічнасцю, мы выбіраем бяспеку. Ясна, што гэта коштам, скажем так, публічнай рэпутацыі можа быць, але збольшага тое, што мы, я і Алексей, напрыклад, ужо у гэтай справе по 5 год знаходзімся, ўжо вельмі шмат паспяховых праектаў было рэалізавана, людзі атрымлівалі дапамогу, то тут ёсць пэўны крэдыт даверу, канешне, і мы стараемся яго апраўдваць для людзей. Вось. Так што, ў прынцыпе, тую празрыстасць, якую мы можам забяспечыць, мы робім, тую справаздачнасць, якую мы можам выкласці, мы выкладваем. Ну, астатняе, хейтарам нічога не дакажаш, скажем так. Наша галоўная мэта гэта, каб былі людзі, якія хочуць дапамагаць людзям, якія давяраюць нашай пляцоўцы, і былі людзі, якія могуць і гатовыя атрымліваць дапамогу праз іх. Вы згадалі про Алексея, я нагадаю гледачоў, што гэта гаворка про Алексея Лявончыка, так, заснавальніка фонду Buy Help. Скажыце, якая прынцыповая розніца паміж гэтымі фондамі, ці яны выконваюць тую самую проста функцыю, але пад рознымі шыльдамі? Гэта два вытокі з адной ракі, скажем так, таму што Buy Help быў створаны ў 2017 годзе як сітуатыўная кампанія дапамогі беларусам, якой быў прынцып такі: дапамаглі і разбежались. Бо не хацелі мы рабіць ніякай інстытуцыі, нічога такога. Хацелі просто рабіць пэўныя зборы і дапамагаць людзям і выконваць задачу і потым ісці займацца сваімі справамі далей. Так доўжылася до 2020 году, калі адбылася наступная гісторыя, што трэба было тэрмінова пашыраць мандат Buy Help, які звычайна займаўся больш дапамогай аштрафаваным. У Беларусі з'явілася грамадная колькасць параненых і нават забітых падчас падзеяў жніўня 2020-го, і Buy Help пашырыў гэты свой мандат. Паралельна пачаліся працэсы забастовак і звальненняў, і мы, як Buy Help, зразумелі, што тая каманда, якая ўжо ёсць, яна не пацягне яшчэ пашырэнне мандату, і было прынята рашэнне стварыць яшчэ одну каманду, якая будзе займацца менавіта звольненымі, стачкамі і ўсім астатнім. Ну і потым другая команда байсолаўская прыняла рашэнне, што будзе рабіць інстытуцыяналізацыю, стварэнне фонда. І ў прынцыпе, так яно все і працуе. Это не значыць, што мы робім нейкія розныя рэчы, мы працуем на адным полі. Мы вельмі часта працуем разам. Напрыклад, праграма дапамогі пры экстрэннай рэлакацыі, гэта супольная праграма. Калі мы абвяшчалі збор на ветэранаў, гэта таксама супольна рабілася. Вельмі шмат розных супольных рэчаў мы робім. Так што гэта не нейкія канкурэнты, скажем так, а гэта две структуры, якія маюць адзін выток і якія працуюць просто на розных дзялянках гэтага поля.
Дарэчы, вы згадалі пра ветэранаў, якраз тады Александр Лукашенко дапамог гэтаму збору грошай, агучыўшы пра гэта на всю краіну, на ўсе тыя сродкі, якія яму даступныя інфармацыі. Удалося вам усе ўжо выплаціць гэтыя грошы, колькі чалавек яе атрымала? На дадзены момант выплаты працягваюцца, таму што ёсць пэўная тэхнічныя, скажем так, акалічнасці, якія трэба пераадольваць, але мы іх дастаткова паспяхова ведзем. Мы сабралі каля 30 тысяч евро, я зараз уже не памятаю дакладную лічбу. Вось, і у нас ёсць каля некалькі соцень гэтых заявак ветэранаў і іх сваякоў, якія мы паступова задавальняем. Як толькі скончыцца працэс выплат, мы зробім справаздачу па тым, колькі было до нас зваротаў, колькі прайшло верыфікацыю, колькі чалавек у якіх памерах атрымалі дапамогу. І напрыканцы я хочу спытацца, магчыма, гледачы, которые нас глядзяць, у нас больш за 60 тысяч подписчикаў на нашем YouTube-канале, пацярпелі і не ведаюць ввогуле упершыню дачулі, даведаліся пра ваш фонд, пра магчымасць дапамогі. Што трэба рабіць увогуле такой сітуацыі, да каго звяртацца, дзе вас шукаць? Самы просты спосаб гэта пісаць у асабістыя паведамленні на сторонках у Фейсбуку BuySol і BuyHelp, і там задаваць пытанні і пытацца, ці падпадае выпадак чалавека пад мандат той ці іншай арганізацыі, калі, напрыклад, хтосьці прыходзіць у BuySol з праблемай, якую вырашае BuyHelp, то ідзе перанакіраванне. Альбо шукаць кантакты ў Тэлеграме, там таксама нашыя каналы, і напісана, куды можна звяртацца. Вось, наши волонтеры абавязкова адкажуць, ёсць потым адмысловыя формы, якія мы высылаем, людзі іх запаўняюць, і мы робім праверку, і калі ўсё падпадае як пад мандаты нашай арганізацыі, то тады можна атрымаць дапамогу, альбо адкрыць персанальны збор, і тады людзі ўжо наўпрост будуць пераводзіць дапамогу у вашым персанальным кейсе. Я так разумею, что такая самая система працуе для людей, которые хотели покрывать гроши, так? То есть это сторонка и социальные сетки. Так, конечно, ёсць сторонка, ёсць сайты. На жаль, у Беларусі яны доступныя толькі праз VPN, але зараз хіба большасць сайтаў, якія можна чытаць, доступныя ў Беларусі праз VPN, так што можна заходзіць на buysol.org і глядзець, якія ёсць гісторыі, падтрымліваць іх, выходзіць на сувязь з аўтарамі. Сам ёсць такая магчымасць, і усталёўваць такія гарызантальныя сувязі паміж людзьмі, якія, па сутнасці, гэта грамадзяне новай Беларусі. Адзін з галоўных для мяне такіх зразумелых арыентыраў і прыярытэтаў у гэтай краіне, гэта будзе якраз такі прынцып салідарнасці і ўзаемадапамогі. Дзякуй вялікі, Андрэй. Я нагадаю нашим гледачам, што маім госцем сёння з Вільні быў Андрэй Стрыжак, заснавальнік фонду BuySol, фонд дапамогі пацярпелым прэсаваным. З Прагі для вас працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай. Да пабачэння. Дзякуй.